Работы па будаўніцтве дарогі ад вуліцы Стымпкоўскай у Салігорску да мікрараёна Чыжы спецыялісты Су-149 пачалі летась. Аднавіць іх удалося толькі ў апошніх чыслах красавіка, калі глеба канчаткова падсохла пасля раставання снегу і на аб'ект змагла заехаць тэхніка. Сёння праект ужо рэалізаваны на 80%. Па правай палове уладкаваныя тратуары, завершана кладка 3 пластоў асфальтабетону. Цяпер работы актыўна ідуць на левай частцы дарогі. Уложить еще нам надо 3000 квадратов метра плиты дорожной, тротуарной, 20-10-8, которая около 4 километров малого борта. Газонов у нас там еще колоссальное количество, где-то в районе 10 тысяч квадратов сделать надо. Дорожная разметка будет, плюс тротуар будет, что по левой, что по правой стороне, поделен для велозоны и пешеходной зоны. Освещение завершает монтаж уже наше специализированное управление ему. Идут пусконаладочные работы по КНС, так как по улице смонтирована ливневка уже полностью. И эта ливневка будет перекачивать в КНС, которые были построены нами ранее, 17-18 микрорайона. Важна адзначыць, што зараз Су-149 пры асфальтаванні дарог ужывае новую марку асфальта. Дзесятак дадаткаў у яго складзе дазваляе зрабіць пакрыццё больш пластычным і даўгавечным, што пацвердзіла мінулая зіма. Такі ж асфальт укладваюць на новай вуліцы. Магістраль даўжынёй амаль 2 кіламетры будзе мець па 2 паласы ў кожным напрамку, 2 светлафорныя пешаходныя пераходы, 3 прыпыначныя пункты з павільёнамі, на некаторых участках агароджы. Цяпер на аб'екце штодзень працуюць да 50 чалавек і да 10 адзінак тэхнікі. Будаўнікі імкнуцца паспець завяршыць усе работы ў запланаваныя тэрміны. Галоўнае, каб надвор'е не падвяло. Проектом у нас установлено, что мы должны завершить работу в июле месяце. Единственное, что нас только может зажать, это какие-то, если сильно пойдут проливные дожди. Фінансуе праект абласны бюджэт у рамках праграмы будаўніцтва інжынерна-транспартнай інфраструктуры. Кошт каля 14 мільёнаў рублёў. Новая вуліца павінна стаць вельмі запатрабаванай. Цяпер жыхары Чыжэй дабіраюцца з горада ў свой мікрараён у аб'езд праз дарогу на Радкава. Будаўніцтва новай дарогі спросціць жыццё не толькі тым, хто карыстаецца асабістым аўтамабілем, але і дасць магчымасць павялічыць колькасць маршрутаў грамадскага транспарту. У перспектыве новая дарога, магчыма, атрымае працяг. Цяпер яна заканчваецца на першым скрыжаванні мікрараёна індывідуальнай забудовы. Разглядаецца магчымасць яе невялікага падаўжэння, каб злучыць новую дарогу з існуючай вуліцай Мінскай паміж Чыжамі і Чыжоўкай. Новая вуліца – адзін з многіх праектаў па добраўпарадкаванні, якія рэалізуюцца сёлета ў раёне. Так толькі Су-149 выканае работы на 21 аб'екце. Гэта асфальтаванне вуліц у Салігорску і сельскіх населеных пунктах, добраўпарадкаванне двароў па паркавай і бульвары шахцёраў, рамонт тратуараў і пад'ездаў до прыпынкаў грамадскага транспарту.